У філіяле Прыазёрнай адкрытага акцыянернага таварыства «Птушкафабрыка Дружба» да ўборцы кукурузы на зерне прыступілі тыдзень таму. Сярэдняя ўраджайнасць пакуль 118 цэнтнераў з гектара, але з кожным днём яна павялічваецца. І тут спадзяюцца дасягнуць, а магчыма і перавысіць узровень минулага года, калі ўраджайнасць склала больш за 130 цэнтнераў на круг. Уборка идет полным ходом. Убрано где-то процентов 30. В день убираем по 15 гектаров. Стараемся и больше. Погода для уборки благоприятная. Зерно от комбайна отвозится, поступает на доработку КЗС. Дальше после КЗС поступает на КХП «Баранович». В дальнейшем перерабатывается на комбикорма. Кукурузу на збожжа прыбіраюць 7 філіялаў птушкафабрыкі «Дружба». Аб'ём працы немалы – 1032 гектара. А гэта прыкладна 40% ад усёй плошчы засеянай царыцай палёў у Баранавіцкім раёне. На ўборцы задзейнічана 10 камбайнаў з прыстаўкай для ўборкі кукурузы. 21 тэхнікі прыцягнута да адвозцы збожжа. У гаспадарцы выкарыстоўваюць высокапрадукцыйныя гібрыды – бюрлі, аалвіта і іншыя. Шматгадовы вопыт дапамагае улічваць і ўсе нюансы тэхналогій вырошчвання гэтай культуры. То, что было возможно, что надо было сделать, мы, конечно, сделали все возможное. Заправили почву всеми необходимым объемом минеральными удобрениями. На участках, которые требовали органику, была внесена органика. Ну, технология соблюдалась. Единственное, что хотелось бы, чтобы результат был немножко лучше, он бы был бы, если бы погодные условия не подвели. Сказалась июньская засуха. Также дефицит влаги наблюдался еще и в июле месяце. Но на сегодняшний день, конечно, погода идеальная для уборки, сухая. Ну, то, что сформировано, это, конечно, постараемся убрать с минимальными потерями. Усяго ў Баранавіцкім раёне вырошчваннем кукурузы на збожжа займаюцца 4 гаспадаркі. Увесь ураджай адпраўляецца на вытворчасць камбікармоў для 2 мясцовых птушкафабрык, агульнае пагалоўе якіх складае больш за 4,5 мільёны. Плануецца, што уборачныя работы будуць завершаны ў кастрычніку. Алена Ракуць, Людмила Салдзіна, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест».